Вітаю, гэта навіны на Белсаці і я іх вядоўца Наста Печанькова. У Польшы ўзбудзілі крымінальную справу па факце смерці былога беларускага палітвязня Кірыла Кітурка, якога знайшлі павешаным у варшаўскім ізалятары. Пра гэта газеце «Выборча» паведаміла прадстаўніца варшаўскай акруговай пракуратуры Шымона Бана. 19-гадовага Кірыла разам з 3 іншымі падазраванымі затрымалі ў межах крымінальнай справе аб махлярстве і змясцілі ў варшаўскі ізалятар. Цяпер па факце смерці Кітуркі ўзбуджана крымінальная справа за давядзенне да самагубства. Цела маладога чалавека адправілі на ўскрыццё. Прадставіць дадатковую інфармацыю ў сувязі з расследаваннем прадстаўніца пракуратуры адмовілася. Сектару газа эвакуявалі беларусаў і чальцоў іхных сем'яў, паведамляе тэлеграм-канал «Глас МИДа». У Егіпет з тэрыторыі анклаву трапілі 43 асобы. Як паведамляецца, выхад людзей сектару газа беларускі бок зладзіў у кантакце з калегамі з Ізраілю і Егіпту, а таксама пры спрыянні Расіі і Катару. Пра план эвакуяваць з газы больш за 40 беларусаў напярэдадні паведаміў дарадца Міністэрства надзвычайных справ у Расіі Данііл Мартынаў. Беларусаў разам з расійцамі маюць адправіць у Маскву самалётам. Тэлеграм-канал «Пул» першага разрэкламаваў акцыю як выкананне даручэння Лукашэнкі. Сітуацыя ў сектары газа абвастрылася пасля нападу боевиков Хамасу на Израиль 7 кастрычніка. Габрэйская дзяржава ў адказ распачала маштабную вайсковую аперацыю. Пекін і Вашынгтон аднаўляюць сувязь паміж сваімі вайскоўцамі. Гэта дазволіць пазбягаць інцыдэнтаў у моры і паветры, якія патэнцыйна могуць перарасці ў баявыя сутыкненні. Гэта адзін з вынікаў асабістай сустрэчы найвышэйшых кіраўнікоў Китаю і США. Стороны переговорили, у них был открытый искренний разговор, учитывая то, что Байден подчеркивал несколько раз, что они знакомы с друг другом, они провели довольно-таки много времени, будучи вице-премьерами. И это помогает им понимать друг друга. Сустрэча адбылася ў штаце Каліфорнія. Як паведамляюць крыніцы ў Белым доме, Сі Цзіньпін пераконваў Джо Байдена, што Кітай нібыта не рыхтуецца да вайсковага ўварвання ў Тайвань, які ў Пекіне лічаць сваёй тэрыторыяй. Але кітайскі генеральны сакратар тут жа заявіў, што ягоныя войскі могуць ужыць сілу пры пэўных умовах. Сі Цзіньпін запатрабаваў, каб Злучаныя Штаты не ўмешваліся ва ўнутраныя справы Кітаю. У выніку перамоваў Байден і Сі дамовіліся аднавіць непасрэдную сувязь і на ўзроўні кіраўніцтва. Цяпер яны змогуць наўпрост тэлефанаваць адзін аднаму. За студзень-верасень 2023 года ў краіне зафіксаваныя 1152 парушэнні правоў чалавека ў дачыненні работнікаў культуры. Беларускі ПЭН прэзентаваў вынікі даследавання аб тэндэнцыях і пераследзе паводле палітычных матываў у сферы культуры ў Беларусі. Даследаванне падрыхтавалі на аснове абагульненай інфармацыі, сабранай з адкрытых крыніцаў праз асабістыя кантакты і непасрэднай камунікацыі з дзеячамі культуры. Сярод найчасцейшых парушэнняў права на справядлівы суд, доступ да правасуддзя і цэнзура. Цяпер у калоніях, турмах, следчых ізалятарах, установах адкрытага тыпу або на хатняй хіміі утрымліваюцца не менш за 149 дзеячаў культуры. 106 з іх прызнаныя палітычнымі зняволенымі. Калі вы цяпер паліце, тэрмінова патушыце цыгарэту. Сёння свет азначае дзень адмовы ад гэтай зубнай звычкі. У Беларусі паліць амаль траціна насельніцтва. А штогод у нашай краіне колькасць смяротных ахвяраў тытунёвай залежнасці складае 15,5 тысяч чалавек. То бок штодня паміраюць 42 беларусы. Даследнікі падлічылі, што пры сярэднім спажыванні пачкі цыгарэту на дзень беларусы трацяць на шкодную звычку прыкладна $584 за год. Разам з тым, курцы часцей хварэюць і дзяржава нясе выдаткі на іхнае лячэнне. Пры гэтым вытворчасцю цыгарэт у нашай краіне займаюцца 3 прадпрыемствы. З іх толькі гарадзенская тытунёвая фабрыка дзяржаўная. Астатнія 2 прадпрыемствы прыватныя і належаць набліжаным да Лукашэнкі алігархам. Прычым алігарху Алексею Алексіну, якому належыць сетка табакерка, Лукашенко сваім указам выдаў шэраг прэферэнцыяў. Фінляндыя пастанавіла з гэтага дня закрыць пункты пропуску на мяжы з Расіяй, паведамляюць фінскія медыа. Такое рашэнне Хельсінкі тлумачыць гарантаванне нацыянальнай бяспекі. Трэба спыніць перамяшчэнне ўцекачоў з расійскага боку. Фінскія ўлады канстатуюць крытычны рост колькасці мігрантаў, у асноўным з краін Афрыкі і Блізкага ўсходу. Яны перасякаюць расійскую мяжу, нават не маючы неабходных дакументаў для ўезду ў Фінляндыю, і там просяць прытулку. Фінска-расійскія адносіны пачалі псавацца яшчэ на пачатку 2022 года. Фінскія ўлады забаранілі ўезд у краіну аўтамабілю з расійскімі нумарамі, а нядаўна абмежавалі пропуск нават на роварах. Пакуль невядома, зачыніць усе 9 пунктаў пропуску ці толькі іх частку.
16 лістапада споўнілася 70 гадоў з дня нараджэння легендарнага Александра Прокопенкі, аднаго з самых улюбёных беларускімі заўзятарамі футбалістаў гісторыі. На жаль, лёс распарадзіўся так, што пражыў ён удвая менш – 35 гадоў. Александр Прокопенко нарадзіўся ў Бабруйску, дзе і пачаў займацца футболам. У пачатку 1970-х гадоў гуляў за мясцовы будаўнік, дзе быў найлепшым бамбардзірам чэмпіянату БССР. У 1972-м яго запрасілі ў Менскае «Дынамо», галоўную каманду рэспублікі, якая выступала ў чэмпіянаце СССР. У залатым сезоне 1982-го, калі Менскае «Дынамо» стала чэмпіёнам СССР, Прокопенко правёў 30 матчаў і адзначыўся 11 галамі. А яго гол-шэдэўр, забіты пяткай у гульні супраць галоўнага канкурэнта кіеўскага «Дынамо», стаў самым яскравым эпізодам таго чэмпіянату. 29 сакавіка 1989-го Александра Прокопенкі не стала. Яму было толькі 35 гадоў. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выпускам. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.